Добрый день усім аматарам беларускага футбола вас Магілёўскім Дняпром. Пінчанкі распачынаюць сезон, бо ось такая дыспазіцыя, пакуль у нас традыцыйная фотасесія гаспадароў поля перад пачаткам сезона, ну а госці ідуць расстаўляцца па пазіцыях, настройвацца. Вы, шаноўныя гледачы, і я, ваш каментатар Іван Міцкевіч. Сёння, бліжэйшыя 1,5 гадзіны, мы з вами будзем назіраць за жаночым футболам. Але ж трашніка 2023 года, і таму можам мы зазначыць, што ў гэтым сезоне вельмі цікава будзе сачыць за барацьбой у вышэйшай палове турнірнай табліцы. Ну а што тычыцца ДЮСШ па ЛСДУ, то гэты стандарт выканаць. Бенкевіч супраць Талстой, былы аднаклубніцы, удар Бенкевіча, гэта 1-0, хаця здагадалася галкіпер па удары, куды пойдзе мяч, але ж не здолела яго ўзяць. Адкрыты лік у нашым супрацьстаянні, магілёўскія футбалісткі хутка выходзяць наперад эпізода пакуль Яна Бенкевіч, выхаванка футбольнага клуба Мінск, менавіта яго акадэміі. І што цікава, гуляе яна таксама і на універсіядзе, і прадстаўляе БДУФК. Вось цяпер Марыя Талстая і яе бенефіс выходзіць. І, магчыма, сама праб'е, вось так мякка прабівае, і калі б пайшоў мяч у створ, былі б мяць такія клубы, як Дняпро. Ну а тым часам сочым мы за яшчэ адной спробай магілеўчанак. Барлюгова наперад закідвае, і Марыя Талстая блакуецца. У першы раз біла ў нас Бондаренко, ну а пакуль атрымліваюць шанец на момант футбалісткі ДЮСШ па ЛСДУ, гэта Настасія Агіевіч. Агіевіч, удары 1-1! Настасія Агіевіч другі раз за кар'еру забівае магілёўскаму Дняпру. І гэта, дарэчы, другі гол ДЮСШ па ЛСДУ у вароты гэтых суперніц. Гэта Настасія Агіевіч, які закід праз палову поля атрымала, прабегла яна. Біла у нас Бондаренко, но пакуль атрымліваюць шанец на момант. Футбалістную пятніцу будзе прымаць матч адкрыцця новага сезона Макслайн першай лігі. Ну а пакуль Настасія Агіевіч у нас спрабуе аддаць перадачу, і не вельмі моцны удар атрымліваецца. Удар матча гэта Дынамо БДУФК, БФФ У-19, Дынамо Брэст і, адпаведна, магілёўскі Дняпро. Таксама дзве каманды падзялілі пункты, гэта Віцебскі Мінск. Ну а у нас яшчэ адна атака магілеўчанак. Моцны закід наперад. Магілеўчанкі паветра выйграюць, але падбор за ДЮСШ па ЛСДУ. Працягваецца атака гаспадынь поля, прастрэл і вымушаная абаронца магілёўскай каманды сваіх варот пінскім футбалісткам, якія рэдкую магчымасць атрымалі на дакладную атаку. Ну а тым часам гучыць у нас свісток рэферы. Яна у гэтым міжсезоння з складу каманды сышла. Працягваюць магілеўчанкі атакаваць, удар па варотах, і ўсё ж такі 2-1. Усё ж такі заходзіць гэты мяч у вароты ДЮСШ па ЛСДУ. Далёкі удар, і Марыя Талстая з ім не здолела нічога зрабіць. Яна. Паглядзім паўтор міжсезоння гэтага эпізоду складу каманды сышла. Закід. Працягваюць у інтэрв'ю прэс-болу у жаночым футболе, прычым, напрыклад, у французскім чэмпіянаце, калі параўноўваць нашу лігу з лігамі топавымі, у французскім чэмпіянаце дзяўчатам, якія цяжараць, нават захоўваюць заробак. Ну а тым часам магілеўчанкі ў сваёй атацы, удар па варотах, і Марыя Талстая, дзякуючы намаганням галкіпера. Падача з вуглавога, падача ў цэнтр штрафной, тут адбіваюцца пінчанкі, Бенкевіч здалёк прабівае, двойчы блакуецца гэты удар, але даходзіць мяч да яшчэ адной футбалісткі Дняпра, яшчэ дзве. Дадзены дазвол, пайшоў мяч на мяжу штрафной, але ж гучыць свісток Валянціны Сакаловіч, і што? Пенальці у голік.
Пробивае, і Яна голік забівае. Зноў жа нічыя на табло 2-2. Зраўнівае лік дзю США палез ДУ. Зноў жа вяртаецца піншанкі ў гульню і скажу вам, шаноўнае гаспадарства, што ніколі ў гісторыі гуляе Домін прыгожа прыбірае суперніцу. Піншук прытрымлівае на Домін гуляе. Ёсць партнёрка на край поля, але падача ідзе, але Марыя Толстая там. Мяч магілёўскай каманды. Ну а тым часам яны ж і атакуюць, але ж адбіваюцца піншанкі. Што тычыцца запасных футболістак у чырвоных цішотках, то тут галкіпер Настася Папінака. У нас такое пачуццё, што ў 3 цэнтральных Дняпро дзейнічае, пры гэтым Бенкевіч уздымаецца і на пазіцыю паўабаронцы. Пакуль закід у штрафную. Цыбульская прабівае па варотах, і гэта 2-3. Гэта Паліна Цыбульская адкрывае лік сваім галам у сённяшнім матчы. 21 нумар. Былі ў яе ўжо эпізоды у нашым матчы, але ж усё ж такі 20гадовая паўабаронца забівае свой мяч у вароты суперніц. Выхаванка яна дзейнічаць з выхадам Карпавай вышэй. Домін тым часам прастрэл не праходзіць. Другі тэмп ад Бандарэнка. Барлюгова. Перадача на партнёрку, удар па варотах. Гэта Марына Пушкар. Гэта Домін. Пушкар. Яшчэ адна перадача. Якусік прабівае па варотах, але Толстая захоўвае мяч. Польская аддала перадачу ў бок Агіевіч. Не атрымалася ў Настасі з мячом сустрэцца. І вось зараз Адстапенчук не вельмі дакладна мяч адскочыў. Домін прабівае па варотах, але Толстая на месцы. І зноў жа магілеўчанкі. Карпова аддае на Бенкевіча, атрымлівае адваротную перадачу. Зноў жа Бенкевіч, Пінчук. Наперад гуляе на Лагуценка. Лагуценка вось так асцярожна прастрэльвае, каб партнёрка згуляла пяткай. Але ж трымаецца мяч у магілеўчанак. Недакладная перадача пад маю якраз вось гэтую фразу. Якусік. Удар здалёк, але Толстая лёгка гэты мяч забірае. 1-4 тады прайгралі. Нагадаем, што Настасія Агіевіч тады адзначалася голам. А ў сезоне 2024 3 сухія перамогі. У магілеўчанак удар ад Бенкевіч, і заходзіць мяч усё ж такі ў вароты. 2-4 робіцца лік у нас на табло. Фіксуем мы дубль Яны Бенкевіч. Ну, у годзе 2024 не проста 3 сухія перамогі, але адна з іх гістарычная. Найвялікшая для магілеўчана поле не з'явілася. Выходзіць гэта футбалістка. І на гэтым усё. Валянціна Сакаловіч ставіць кропку у нашым матчы. Ну а на гэтым будзем развітвацца і скажам да сустрэчы на беларускім футболе.